Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу. Хвала Христу! Вельмі сардэчна вітаю ўсіх слухачоў Радыё Марыя, а таксама ўсіх, хто глядзіць гэты YouTube-канал. Дзякую вам, што знаходзіце час, каб быць разам з намі, каб адкрываць свае сэрцы, прынимаць гэтую навуку, слухаць катэхезы, паглыбляць свае веды і сапраўды, каб больш глыбока і пабожна прынимаць удзел у святой Еўхарыстыі. Запрашаю, як заўсёды, да супольнай малітвы, папросім Божага Духа, каб напаўняў нашыя сэрцы і асвячаў наш розум. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Просім Цябе, Духу Божы, Духу праўды і любові, прыйдзі да нас, напоўні нас сваім супакоем, распалі нашыя сэрцы любоўю, шчырай любоўю да Бога, да святой Еўхарыстыі. Дай нам патрэбны розум, каб мы прынималі Божае Слова, каб мы паводле яго жылі, каб Божы Дух мяняў тое, што трэба памяняць, каб мы былі бліжэй Хрыста. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Дзякую за супольную малітву. Працягваем нашыя катэхезы і разважанні на тэмат святой імшы. Пасля апошняга разважання атрымаў я такое пытанне асабістае. Слухачы пыталіся, якім чынам ці сапраўды можна замацаваць тое Слова Божае, якое мы чуем падчас літургіі слова. Першае чытанне, псальм, калі ёсць другое чытанне, асабліва Евангелля. Ці гэта прыходзіць на імшу, і тады вельмі уважліва слухаць, чы ёсць якія-то яшчэ спосабы, як мы кажам, лайфхакі. Першы спосаб — гэта, вядома, можна і часамі трэба падрыхтавацца ўжо да літургіі слова, знайсці чытанні, псальм, Евангелія, якое будзе чытацца на той імшы, на якую мы ідём. Ёсць у мабільнай форме, таксама у інтэрнэце можна знайсці літургію слова на дадзены дзень. І сапраўды заранёў ужо прачытаць, каб ведаць, каб пачуць Слова Божае. З другого боку, тое, што потым будзем чуць у касцёле, оно ўжо будзе лягчэй нам прынимацца. Яшчэ адна рада, і сапраўды можа добра яе выкарыстаць. Ведаем добра, што загад Божы, памятай дзень святы, святкаваць, і гэтая справа святкавання, яна між інным закладае ў сабе момант ці нейкі час, каб разважаць Божае Слова. Часамі на розны спосаб шукаем, адносімся да Слова Божага, па-свойму чытаем святое Пісанне, але асабліва ў дзень святы варта нам, вяртаючыся ўжо пасля святой імшы, тое слова, якое мы пачулі, Божае Слова, можна сказаць, вярнуцца да гэтага слова. Гэта значыць, таксама знайсці, прачытаць яго яшчэ раз. Ужо ў святле таго пачутага, таго, што мы пачулі ў гаміліі, чы тых думак, якія зрадзіліся ў нашым сэрцы, і таксама падзяліцца тымі роздумамі, тым рэхам Божага Слова, якое адгукаецца ў нашых сэрцах. Гэта такія два моманты. Першы момант — прыгатавання, дзесьці перад тым, як пойдзем у касцёл і пачуем літургію слова, а другі момант — пасля таго, як вернемся, каб яшчэ раз прачытаць тое Слова Божае, каб яно ў нас яшчэ глыбей і гучней адгукнулася. Сёння я хацеў бы разам з вамі некалькі думак разважыць адносна гамілій. Ян Павел II у дакуменце Dies Domini так напісаў. Другі Ватыканскі сабор згадаў, што літургія слова і еўхарыстычная літургія настолькі цесна звязаны паміж сабою, што ўтвараюць адзін акт культу. Сабор таксама вырашыў, што стол Божага Слова трэба больш шчодра падрыхтаваць для ўсіх вернікаў, адкрываючы яшчэ большую скарбніцу Бібліі. Ён таксама пастанавіў, каб падчас імшаў у нядзелю
і ў абавязковыя святы без сур'ёзнай прычыны не прапускаць гаміліі. На пачатку варта растлумачыць розніцу паняццяў, которые існуюць: казанне і гамілія. Мы іх часамі ўжываем заменна. У раннехрысціянскія часы адносна касцёльнага прапаведвання адносіліся розныя акрэсленні. У грэцкай мове найчасцей выкарыстоўвалі паняцце хомілія, што можна ператлумачыць як спатканне ці таксама мова. Па-лацінску «сермо» – гэта значыць мова. Беларускі тэрмін «казанне» паходзіць ад дзеяслову «казаць», распавядаць, гаварыць, навучаць, наказваць, забараняць, заклікаць і гэтак далей. Адсюль таксама тэрміны, як мы кажам у касцёле, казальніца, альбо той, хто кажа, гаворыць казанне, гэта казнадзей. У паняцці казанне змяшчаецца кожная форма казнадзейскага прапаведвання, таксама і гамілія. Казанне, можна сказаць, з аднаго боку, гэта шырэйшае паняцце, і гамілія з'яўляецца больш вузкім паняццем, гэта асаблівая форма прапаведвання. Пасля Другога Ватыканскага сабору у гамілетыцы, навука пра прапаведванне падчас літургіі, было падкрэслена асаблівае значэнне менавіта гаміліі у жыцці касцёла, і яна была прынята як неад'емная частка літургіі, асабліва эўхарыстыі. Казанне ж гэта такі від казнадзейскага прапаведвання, які не мае сувязі з літургіяй, але толькі з набажэнствамі, рэкалекцыямі і місіямі. Яшчэ, можа, інакш кажучы, падчас літургіі, гэта значыць падчас святой імшы, павінна быць гамілія, а падчас, напрыклад, іншых набажэнстваў, якія мы спатыкаем у касцёле ў розныя перыяды, мы чуем казанне. Казанне, перш за ўсё, такое тэматычнае, звязанае з некай тэмай, а гамілія, як бы, абапіраецца, асноўваецца на тым слове Божым, якое мы пачулі падчас літургіі, цяперашняй літургіі, у якой прымаем удзел. Агульныя ўводзін да рымскага імшалу у 65-м пункце так нам кажуць. Трапна акрэсліваюць ролю гаміліі, якая з'яўляецца часткай літургіі. Яна вельмі пажаданая, паколькі гэта неабходны элемент, які умацоўвае хрысціянскае жыццё, менавіта гамілія. Гэта можа быць тлумачэнне якогасьці аспекту чытання святога пісання, альбо таксама іншага тэксту, але тэксту узятага з літургіі, з парадку святой імшы, ці таксама з тых уласных часткаў імшаў дня, у залежнасці ад той таямніцы, якая цэлебруецца, которая таксама патрэбная, на думку гамілеты, слухачам у дадзены момент. Потым гаворка ідзе аб тым, што хто можа прамаўляць гамілію. Чытаем так. Гамілію звычайна прамаўляе сам цэлебруючы святар. Ён можа даручыць гэта канцэлебруючаму святару, той, который разам з ім адпраўляе святую імшу, калі гэта мэтазгодна, таксама дыякану, але, увага, ніколі свецкай асобе. У асаблівых выпадках і з паважнай прычыны гамілію можа прамовіць таксама біскуп альбо святар, які удзельнічае ў цэлебрацыі і таксама можа канцэлебраваць. Гэта значыць, на святую імшу можа, якую не адпраўляе, не цэлебруе, можа таксама на гамілію выйсці біскуп чи святар, который будзе гэту гамілію прамаўляць. Далей у уводзінах да рымскага імшалу так чытаем. У нядзелі і прадпісаныя святы гамілію неабходна прамаўляць на ўсіх імшах, якія цэлебруюцца з удзелам народа, і нельга прапускаць гаміліі без сур'ёзнай прычыны. У іншыя дні яна таксама пажаданая,
асабліва ў будні адвенту, вялікага посту і велікоднага перыяду, а таксама ў іншыя святы і пры іншых выпадках, калі ў касцёле збіраецца вялікая колькасць людзей. Пасля гаміліі пажадана кароткі час захаваць маўчанне. Ужо ў габрэйскіх сінагогах быў звычай растлумачвання слухачам прачытанага Божага слова. Сам Езус, звярніце ўвагу, учыніў гэта ў сінагозе ў Назарэце. Чытаем так у Евангелі паводле святога Лукі. Калі Езус прыйшоў у Назарэт, дзе быў выхаваны, увайшоў паводле свайго звычаю ў шабат у сінагогу і падняўся, каб чытаць. Яму падалі кнігу прарока Ісаі. Разгарнуўшы кнігу, ён трапіў на месца, дзе было напісана. Згарнуўшы кнігу, ён аддаў яе слугу і сеў, а вочы ўсіх у сінагозе былі скіраваныя на яго. І ён пачаў гаварыць ім: «Сёння споўніліся гэтыя словы Пісання, якія вы чулі». Таксама чынілі апосталы падчас габрэйскай літургіі. У дзеях апосталаў так чытаем: «Яны ж прайшлі Пергэ і прыбылі ў Антыёхію Пісідыйскую. І ў шабат увайшлі ў сінагогу і селі. Пасля чытання закону і прарокаў кіраўнікі сінагогі паслалі да іх, кажучы: «Браты, калі маеце нейкае слова заахвочвання для народу, скажыце». У хрысціянскай літургіі ад пачатку тлумачэнне святога Пісання – гэта абавязак кожнага біскупа, як намесніка апосталаў. Біскупскае крэсла, катедра, дало назву не толькі касцёлу, які ён прынімаў. Катедра – гэта касцёл біскупа дыяцэзіі, але насамрэч з'яўляецца сапраўдным цэнтрам навучання веры ў кожнай дыяцэзіі. Звярніце ўвагу, што потым установы універсітэту таксама прынялі менавіта гэты тэрмін як катедра, цэнтр навучання дадзенага прадмету чи дадзенай навукі, з якога потым выплывае яна для слухачоў. Прэзбітары і д'яканы выконваюць абавязак навучання ад імя біскупа. Біскуп дае ім уладу, каб яны ад імя біскупа, ад імя касцёла навучалі. Хрыстус з'яўляецца адначасова святаром, настаўнікам і пастырам Божага народу. У сакраменце святарства, які уяўляе Хрыста як галаву касцёла, гэтыя тры аспекты яны непадзельныя: святар, настаўнік і пастыр. Толькі сакраментальнае пасвячэнне, а не нават добрая багаслоўская кваліфікацыя ці нейкія рэтарскія здольнасці даюць права, каб прамаўляць гамілію падчас эўхарысты. Людзі свецкія могуць гэта рабіць, але не падчас святой імшы. Таксама ёсць кананічная місія, которая даецца свецкім асобам кансакраваным, дзеля таго, каб навучаць, але гэтае навучанне здзяйсняецца не падчас літургіі. Такім чынам можна сказаць, што яны прамаўляць гаміліі не могуць. Пры ацэньванні гаміліі варта прыгадаць словы Езуса: «Хто слухае вас, мяне слухае, і хто вас адкідае, мяне адкідае. А хто адкідае мяне, адкідае таго, хто паслаў мяне». Хто у прысутнасці, хто верыць у прысутнасць Хрыста ў святарстве, той пастаянна будзе клапаціцца аб тым, каб слухаць гамілію з павагаю і паслухмянасцю. Звярніце ўвагу, вельмі часта мы пра гэта забываем. На першае месца ставім асобу святара. Ксёндз Андрэй прамаўляе: ці верыш у тое, што вуснамі дадзенага ксяндза прамаўляе Бог, прамаўляе Хрыстус? Гэта тая неабходная вера, которая вядзе мяне да большай
менавіта такой засяроджанасці на слове, якое пачую, а таксама на большай паслухмянасці. З пабожнай гаміліі можна вынесці карысць нават тады, калі яна не можа адпавядаць стылістычным ці нават інтэлектуальным спадзяванням слухача. Вядома, як слухачы гаміліі мы маем свае спадзяванні, хочам нешта пачуць, хочам добра пачуць. Першым элементам, які варта у сябе знайсці, калі мы слухаем гамілію, ці я маю веру, каго я слухаю, ці я веру у тое, што праз дадзеную асобу, праз дадзенага святара, біскупа, дыякана прамаўляе сам Хрыстус. З іншага боку, той, хто прамаўляе, такім самым чынам падпарадкаваны вельмі канкрэтным патрабаваннем. Ніколі ён не можа падчас гаміліі абвяшчаць сваіх прыватных навук, але павінен ён прамаўляць ад імя Хрыста і Касцёла. Таму у сумненні, крытычныя нейкія заўвагі не павінны гучаць падчас гаміліі. Той, хто абвяшчае іншае Евангелія, як чытаем у Святым Пісанні, чым тое, якое прыняў, каб яго далей распаўсюджваць, выкарыстоўвае сваё становішча, памяншае духоўны аўтарытэт і здраджвае свае абяцанні. Чытаем у другім пасланні святого апостола Паўла да карынцянаў такія словы. «Бо я руплюся пра вас рупнасцю Божаю. Я заручыў вас з адзіным мужам, каб паставіць вас перад Хрыстом як чыстую дзеву. Аднак баюся, каб так як змей хітрасцю сваёю падмануў Еву, не былі зведзены думкі вашыя ад распусты і беззаганнасці, што ў Хрысце, ад прастаты і беззаганнасці, што ў Хрысце. Бо вы ахвотна прымаеце таго, хто прыходзіць і прапаведуе вам іншага Езуса, якога мы не прапаведвалі. Прымаеце іншага духа, не таго, якога ўжо атрымалі, ці іншае Евангелие, а на тое ўжо не тое, якое ўжо прынялі». Гэтая перасцярога Паўла касцёлу ў Карынцянам паказвае таксама вялікае заданне тым, хто выходзіць і рыхтуецца, каб менавіта прамаўляць гамілію. Кардынал Люстіжэр падчас адной са сваіх радыёвых катэхез, з якіх я таксама карыстаю, прамаўляючы гэтыя катэхезы, сказаў так: «На 3 пачутыя чытанні Слова Божага Касцёл у другой частцы літургіі слова адказвае таксама 3 аспектамі. Да іх належыць, між іншым, гамілія святара, вызнанне веры і малітва вернікаў». Звярніце ўвагу, як усё вельмі прыгожа, складна ў літургіі. Чуем 3 чытанні, Бог да нас прамаўляе, а мы хочам адказаць на гэтае слова. Адказам касцёла з'яўляецца гамілія святара, біскупа чи дыякана, вызнанне веры і таксама малітва вернікаў. Кардынал Люстіжэр назваў іх, гэтыя адказы, рэхам касцёла на Божае Слово. Гамілія святара з'яўляецца адным цэлым з тым Евангеліем, якое праз хвілінай абвяшчалася і мы слухалі, якое з'яўляецца дзеяннем Хрыста. Пра гэта мы казалі, не святар чи д'якан нам чытае, але сам Хрыстус прамаўляе у супольнасці вернікаў. Адсюль таксама прамаўляць гамілію абавязак высвечанага святара, асабліва таго, хто узначальвае эўхарыстыю. Яна мае асаблівы характар. Гэта не навука катэхізісу, не багаслоўская лекцыя, а не апавяданне пра сваё жыццё, а не некі майстэр-клас рыторыкі. Яна з'яўляецца рэхам Божага Слова, якое гучыць у сэрцы, у душы таго, хто прамаўляе, і хочам, каб таксама прагучала ў сэрцах тых людзей, да каго святар гэтую гамілію прамаўляе. Яна ставіць святару вельмі канкрэтнае заданне, якога патрабаванне ніякім чынам не можна змяніць.
аль таксама параўнаць з нейкім іншым відам ці формай публічнага прамаўлення, публічнай прамовы ці публічнага выступлення. Гэта заданне дамагаецца ад яго, каб толькі што абвешчанае слова Хрыста наблізіць і зрабіць даступным усім вернікам. Не каб яго неяк так зінтэрпрэціраваць і яшчэ зрабіць больш незразумелым, але менавіта каб яно стала такім больш блізкім. Наш прафесар, настаўнік гамілетыкі, памятаю, вельмі добра вучыў нас так. Слова Божае – гэта хлеб. Хлеб, который падае нам Пан Бог, мы яго прынимаем. І вядома, што не ядзім хлеба, так як маем гэты бохан хлеба. Мы трэба яго разрэзаць, добра нечым намазаць і даць таму, каго мы любім, каб хочам, каб ён з'еў. Гэта заданне гамілета. Менавіта парэзаць. Вядома, не ўвесь гэты хлеб трэба скарміць, але некую частачку, некую гэтую лустачку парэзаць, намазаць менавіта Божым духам, тым добрым алеем, который становіцца больш зразуменлы, больш смачны. Досвед патрэбны, але перш за ўсё Божы дух, ну і любоў да тых, да каго мы прамаўляем. Вернікі памыляліся б, калі б узровень гаміліі ацэньвалі словамі «добра сказаў» альбо «кепска прамовіў», ёсць як ёсць. Звярніце ўвагу, мае дарагія, трэба нам запытацца саміх сябе, ці слухаем гэтай хаміліі як Божай навіны. Яшчэ раз, вельмі важна, каб чалавек не закрыў Пана Бога, каб мы таксама, слухаючы чалавека, не закрыліся на Божае Слово. Гэта Божая навіна. Не гледзячы на ўсе, можа, часамі людскія недахопы, недасканаласці, гаміліі ці казання. Ці стараемся слухаць святара і пачуць Бога праз тое, што Ён нам кажа, а часамі так, як нам кажа. Не заўсёды мы любім, можа, які-то тон, інтанацыю, выраз і гэтак далей. З другога боку, патрэба нам веры. Веры, каб прыняць, зразумець, што, можа, менавіта цяпер, у гэтую хвіліну, так, а не інакш Бог да мяне прамаўляе. А можа, бярэм святарскія недахопы за прычыну, каб закрыць свае вушы на Божы голас і не хочам слухаць. Хто тады і якім чынам Бог мае увайсці ў сэрца нашае, ў нашу душу, мае часамі якім спосабам мае пастукаць у глыбіню нашых сэрцаў. Каб здзейсніць гэтае нялёгкае заданне, патрэбны адначасова вера наша, але таксама вера святара, які прамаўляе і таксама які любіць свой народ, які хоча накарміць свой народ Божым хлебам, хлебам Слова Божага. І яны паміж сабою моцна злучаныя. І добра ведаем, разумеем, што часамі сапраўды выходзім напоўненыя, сытыя Божым Словам. Тое, што пачуем у літургіі слова, але таксама той гаміліяй, якой накарміў нас канкрэтны біскуп, святар, ці таксама д'якан. Трэба нам прыгадаць заклік Езуса Хрыста пасля таго, як ён прапаведаваў у прыпавесцях: «Хто мае вушы, няхай слухае». Не ўсё разумелі вучні, которые слухалі Езуса Хрыста. Яны потом пыталіся, ён ім асобна яшчэ раз тлумачыў, прыгадывалі гэтыя словы. Але яны маюць вялікі сэнс і вялікую вартасць. Не святар перамяняе чалавечыя сэрцы. Сэрцы вернікаў перамяняе Дух Святы, які таксама у Божым Слове да нас прыходзіць і ў гаміліі падчас літургіі мае асаблівае дзеянне. Не можа так быць, што мы з ахвотаю прынимаем Божае Слово, слухаем першае, другое чытанне Евангелія, а потым пачынаецца гамілія, уключаем такі свой цяпер не будзе нічога цікавага, лепей прасядзець, праслухаць, паглядзець у касцёле. Гэта трохі не так, гэта значыць, да канца яшчэ не зразумелі мы паўнату літургіі. Гэта таксама нашае заданне, можа, наш момант навяртання, каб зрабіць, на гэта звярнуць увагу. Менавіта на дзеянне Духа Святога праз святара
вернікі ў гэтым сакраментальным дзенні касцёла павінны мець адчыненыя сэрцы. Мае дарагія, няхай гэтых некалькі думак паслужыць нам для таго, каб мы, калі чарговы раз пойдзем на святую імшу, каб мы асаблівым чынам выслухалі гамілій. Падумалі, ці маю я веру, ці з верай прынімаю Божае Слова. І таксама, выходзячы з касцёла, з капліцы, падумалі, знайшлі ў сабе, што асталося ў маім сэрцы, чым сёння Бог накарміў мяне праз гэтага канкрэтнага чалавека. Няхай добры Бог благаслаўляе, адкрывае нашыя вушы, нашыя сэрцы, каб мы ахвотна слухалі Слова Божае і на яго адказвалі. Дзякуй вам за ўвагу. Хвала Хрысту. Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу.